Пляцоўка шары кашанэты. Для гэтай гульні шмат чаго не патрабуецца. Пітанку ў даслоўным перакладзе з французскай мовы ногі коля, таму што адна з галоўных умоў гульні – не адрываць пяткі ад зямлі. Правила очень простые. У каждого игрока есть несколько металлических шаров. Выбрасывается маленький деревянный шарик кашанет на расстояние 6-10 метров. И задача игроков поставить свой шар как можно ближе к этому маленькому деревянному шарику. Кашанету в переводе с французского означает поросенок. Вот. Игра достаточно простая, но при этом очень азартная, очень интересная, доступна для людей любого возраста. Паводле легенды, салдаты Александра Македонскага ў 331 годзе да нашай эры привезли гульню, падобную сучаснай версіі пітанка, забаву з маленькімі і вялікімі камянямі. Французы гэтую гульню падхапілі і запісалі себе ў родапачынальнікі пітанка. У Беларусі гэты від спорту з'явіўся не так даўно. Але тыя тэмпы, з якімі ён развіваецца і рост колькасці ігракоў сведчаць, у гэтай гульні ёсць усе шансы на званне популярной. Это вид спорта, который не требует больших финансовых затрат, первое. Второе, не требует очень серьезных физических нагрузок. Физических упражнений особенных не надо. Это, скажем так, спортивная физкультура. Игра очень развивается во всем мире, и вопрос стоит о включении ее в программу Олимпийских игр. Гэта не самая распаўсюджаная ў Беларусі гульня. Тым не менш, дзякуючы яе прастаце, даступнасці і дэмакратычнасці, з кожным годам у пітанку ўсё больш і больш прыхільнікаў. У гэтым можна пераканацца, паглядзеўшы на брэсцкі открытый турнир по пітанку. Очень нравится, но нужно тренироваться. Здесь так просто вообще ничего не получается. Правила вообще несложные, простые, но интересно. У мінулым годзе ў Брэсце ўпершыню прайшлі спаборніцтвы па пітанку. Арганізатары вырашылі зрабіць гэта добрай штогадовай традыцыяй. Заяўку на ўдзел магла прыслаць любая каманда. Супрацоўнікі тэлерадыёкампаніі «Брэст» таксама вырашылі паспрабаваць сілы ў новай для іх спартыўнай галіне. Мы играем первый раз и не могли подумать, что это настолько азартная игра. На самом деле очень здорово, очень весело, много общения. Уже второй год принимаем. Пока не видно, чтобы мы набрались опыта. Но весело, по крайней мере, провести время. Прафесійная пляцоўка для гульні ў пітанк зараз ёсць у Брэсце. Калі вы хочаце навучыцца гэтай незвычайнай, але такой простай забаве, для гэтага існуюць усе ўмовы. Дар'я Артухевіч, Сергей Мацвічук, тэлерадыёкампанія «Брэст».